Беларуская мова заўсёды ў маім сэрцы, кажа моя сённяшняя суразмоўца, маладая пісьменніца Паліна Корнева. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Паліна, ну вось сённяшняя праграма для мяне таксама ў нечым незвычайная. Па-першае, такіх маладых суразмоўцаў у мяне яшчэ не было. Па-другое, нагода такая інфармацыйная, вельмі цікавая, што вас прынялі ў саюз пісьменнікаў Беларусі. Дарэчы, вот у такім узросце, напэўна, вельмі рэдкая з'ява. Я магу сказаць, што гэта быў сапраўды нялёгкі шлях цягам у год. Па-першае, магу сказаць, што галоўная гэта творчасць. Не было спачатку ніякай мэты ўступіць у саюз пісьменнікаў. Я проста пісала дзеля сябе, дзеля таго, каб мяне пачулі. Вось бачыла, што нешта ў маім жыцці здараецца. Мне трэба было гэта напісаць. Гэта ўнутраная патрэба. Пакуль што ў вас кніжкі яшчэ няма, но вось ёсць публікацыі ў часопісе «Маладосць», і гэта вельмі добра, таму што з маладосці пачыналі многія славутыя пісьменнікі з публікацый гэтых. Спадзяюся, што і кніжка ў вас неўзабаве выйдзе. А вось з чаго вы пачалі сваю творчасць? Калі вы пачалі пісаць? І што вы пачалі пісаць? Здаецца, што пачала я пісаць вельмі даўно. Гэта быў 3-4 клас, калі я проста рабіла нейкія замалёвачкі невялічкія. У нас была такая настаўніца ў пачатковай школе, якая вельмі падтрымлівала таксама маю творчасць. Я ёй давала нештачка чытаць, і яна казала, што працягвай. Гэта былі такія вельмі нязначныя замалёвачкі, але тым не менш з іх я пачынала. Я чытала вельмі шмат кніг з самага дзяцінства і вучылася ў іншых аўтараў. Я лічу, што гэта вельмі важна. Наогул чула такую фразу, што кожны аўтар гэта ў нейкім плане вор, в сэнсе, што ён можа запазычыць ад іншых аўтараў нейкую манеру, ад таго, зрабіць сінтэз, потым дадаць свайго і зрабіць свой унікальны стыль. І дзеля таго, каб у мяне пачало атрымлівацца нешта сапраўднае, в сэнсе, што каб я пачынала сама бачыць у сваёй творчасці менавіта ўласнае, прайшоў вельмі доўгі перыяд. І здаецца, што такое самае першае сур'ёзнае апавяданне гэта было апавяданне пра дзечка ў царкве, якога я проста вельмі спантанна ўбачыла падчас экскурсіі ў Магілёве. Гэта апавяданне называецца «Хмары і сонцы». Для мяне яно знакавае, таму што гэта была першая публікацыя і наогул першая мая перамога ў літаратурным нейкім конкурсе. Гэта быў конкурс «Брамамар», і там гэта апавяданне адзначылі. І тады я адчула у сабе вось нейкую такую сілу, што я сапраўды магу. Ну вось усе часам, асабліва дзяўчаты, пачынаюць з вершаў, а вы прозу пішаце. Вершы не пісалі? Вершы таксама пішу, але проза, яна дае мне магчымасць выказацца нашмат больш. Справа ў тым, што калі мы пішам вершы, то недзе гэта ўсё ж такі будзе надыктавана рыфмай. Іншы раз я хачу расказаць пра тое, што не можа быць выкладзена у пэўнай рыфме, у пэўным памеры. Мы не можам, конечно, працытаваць ваши празаічныя творы, а вершы мы можам паслухаць у вашым выкананні. Калі вот вы пагодзіцеся, пачытайце што-небудзь з вашых вершаў. Канешне, магу. Гэта будзе верш пра каханне, і ён пакінуты без назвы. Вяду гутарку з ветрагукамі. Ці ведаеш, як я чакаю? Не бачна ніводнай зоркі без цябе на маім небакраі. І калі будзеш хадзіць пад кроплямі па шэрых чужых і далёкіх вуліцах, няхай яны адгукнуцца дотыкам маіх белых рук і з тваімі злучацца. І калі ноччу раптам абернецца на плечы твае ўдава навальніца, я прынясу табе раніцу чыстую на крылах сваіх скалечаных. Прынясу да цябе ноч спакойную, ясную,
сон твой расквечу колішнім маем. Там мы сустрэнемся зноўку, і раніцай ветрам табе адгукнецца. Кахаю. Скажите, ласка, вы вучыліся ў беларускамоўнай гімназіі ў Барысаве, другая беларускамоўная гімназія, і адтуль пашла ваша беларуская мова? Гэта сапраўды так. Наогул хочу сказаць, што наша школа яна адрозніваецца ад іншых па сваім менталітэце. Звычайна можна пачуць рускую мову, а у нас для нашых дзяцей, для дзяцей навучэнцаў беларускамоўнай гімназіі нумар 2, цікава, так я заўважыла, няма такога прадмета, як абществаведзенне. Ёсць грамадазнаўства, ёсць грамада, ёсць такія цікавыя скарачэнні, якія з'яўляюцца менавіта вось у такім дзіцячым асяроддзі. І хацелася б, канешне, адзначыць майго настаўніка, майго вернага сябра Падколзіну Жанну Павловну, якая менавіта прывучыла мяне да беларускай мовы. Яна паказала, якая яна прыгожая. І таксама такі цікавы факт, калі прыходзяць вучні да Жанны Павловны, яны пачынаюць размаўляць з ёй па-беларуску. Колькі б год назад не быў гэты выпуск, 10 год назад, 20 год назад, яны размаўляюць са сваёй настаўніцай, асабліва калі яна была ў іх класным кіраўніком, толькі па-беларуску. Ну, а вы размаўляеце па-беларуску толькі з настаўніцай? Не, я размаўляю па-беларуску так, калі ў мяне атрымліваецца. Я вельмі хачу перайсці на беларускую мову цалкам у паўсядзённым жыцці, але не заўсёды гэта атрымліваецца. Напрыклад, з бацькамі я размаўляю па-руску, але са сваёй настаўніцай, іншы раз са сваімі сябрамі я ўсё ж такі размаўляю па-беларуску, і мне вельмі прыемна, калі мае аднагодкі, яны таксама пачынаюць пераходзіць са мной на беларускую мову. Паліна, ну вось вы так хораша гаворыце пра мову, вы любілі літаратуру, вы чыталі шмат, і вы сталі пісаць, а выбралі прафесію медыка. Так. А чаму? У мяне была мара з самага дзяцінства. Калі гаварыць пра чалавецтва ўвогуле, то я лічу, што чалавек шчаслівы, ён заўсёды будзе яго любіць. Я сябе пазіцыяную па жыцці як чалавек шчаслівы, і я люблю чалавецтва. Таму я хачу зрабіць нейкі ўклад. Я не ведаю, наколькі ён будзе вялікі, але я лічу, што урачы яны заўсёды прыўносяць у гэтае жыццё нешта пазітыўнае, нешта добрае, таму што яны лекары, яны бяруць на сябе такую вялікую адказнасць, як жыццё. Я гляджу на рукі гэтых людзей-хірургаў, бачу, што яны робяць, і разумею, што гэта фантастыка, што гэта трэба быць чалавекам вялікага таленту і, галоўнае, вялікай душы, каб вырашыць прысвяціць сваё жыццё такой цяжкай працы. Ну вось дактары ж розныя бываюць. Ёсць дактары тэрапеўты, ёсць дактары вузкія спецыялісты. А вы гаварылі пра хірургію. Гэта ж трэба цвёрдая рука, гэта трэба не баяцца крыві там і гэтак далей. Вы гатовы? Я гатова. Медыцына гэта навука не толькі страшная і складаная, яна яшчэ вельмі прыгожая. Вы ж, напэўна, ведаеце, што дактары былі многія і літаратарамі, і Чэхаў, і Булгакаў. Вы думаеце і пра далейшы шлях у літаратуру? Конечно, вы цяпер член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Так, літаратура гэта наогул частка мяне. Я не ведаю, як можна не пісаць. Мне здаецца, што усе пісьменнікі мяне разумеюць, што калі нешта адбываецца ў жыцці, гэта не можа быць не выкладзена на паперу. Гэта проста унутраная такая патрэба ёсць, нібыта калі я зараз не напишу гэты тэкст, то я буду нібыта нежывая, я буду хадзіць у нейкім трансе. Я пабачыла людскія пакуты, я паслухала гісторыі з рознага жыцця і разумею, што пра гэта трэба пісаць. І наша традыцыйная пытанка. Скажыце, калі ласка, вось мне цікава, што чытаюць сённяшнія маладыя людзі. Вось што вы чытаеце, якія вашы любімыя творцы, любімыя пісьменнікі? Ну, конечно, я не магу не адзначыць Уладзіміра Караткевіча. Я прачытала усе яго творы, мабыць, толькі ўспаміны не кранала. Я памятаю, пад якім уражаннем я была ад кнігі «Каласы пад сярпом тваім», і некаторыя людзі кажуць, што гэта кніга шмат у чым ідэалізаваная, і гэта сапраўды так, але моладзь павінна імкнуцца да нейкага ідэала. Яны павінны бачыць гэтага галоўнага героя, які мае ў сабе вялікія памкненні,
каб таксама на яго раўняцца. І яшчэ б хацела сказаць, што ў нашым універсітэце я зрабіла літаратурны праект, дзе збіраецца моладзь зацікаўленая і чытае кнігі. Мы размаўляем па-беларуску, мы чытаем літаратуру розную. Менавіта таму я магу сказаць таксама, што чытае зараз моладзь. І я хачу адзначыць зварот да класікі. Сапраўды, вось у нас быў вечар прысвечаны творчасці Антона Паўлавіча Чэхава. Не толькі таму, што мы медыкі, але яшчэ і таму, што гэта актуальна. Мы краналі такія яго творы, якія не чытаюць у школе. Таксама зацікаўленыя людзі ў тым, што не заезджана. Вось нядаўна мы чыталі такую кнігу Мацуа Манро «Навучы мяне паміраць». Гэта рускі аўтар, які піша пад японскім стылем. Мы разбіралі вось такую з'яву, па-першае, цікавую, як арт-сталкінг, калі аўтар іншай нацыянальнасці пачынае пісаць не пра сваю культуру. І таксама мы разбіралі японскую філасофію. І вось проба моладзі унікнуць у тую з'яву, якой яны пакуль не ведаюць, але яны імкнуцца яе зразумець знутры, вось я б гэта адзначыла. Паліна, ну вот наш час, ён такі больш дынамічны, больш жорсткі, і інтэрнэт, і самыя розныя гульні, самыя розныя фэнтэзі, і баевікі. Ці, на ваш погляд, больш жорсткая сёння моладзь у параўнанні з тымі вашымі бацькамі, дзедамі, якія былі, можа быць, больш сентыментальныя, больш такія чуллівыя, ці гэта ўсё перадаецца з пакалення ў пакаленне? Маё пакаленне, яно вельмі шмат чаго бачыць, дзякуючы інтэрнэту, бачыць тое, чаго не бачылі, напрыклад, мае бацькі. Але тым не менш я не магу сказаць, што людзі, якія акружаюць мяне, яны менш чуллівыя. Недзе так, недзе сапраўды, але тое важнае, што патрэбна кожнаму чалавеку, яно перадаецца з пакалення ў пакаленнем. Гэта нейкія прынцыпы сяброўства, яны захаваліся. Як вы ставіцеся да традыцый, да тых традыцый, якія, можа быць, выкарыстоўвалі вашы бабулі, вашы продкі? Вельмі добра. Наогул я лічу, што традыцыі нашага народа, іх трэба захоўваць, іх трэба забіраць да сябе. Таму што стварае народ? Гэта яго мова, гэта яго традыцыі, гэта веданне таго, як жылі твае продкі. А што гэта дае, гэтае веданне? Гэта веданне, яно дае апору пад ногі. Таму што калі ты ведаеш, хто ты такі, ты адчуваеш сябе ўпэўнена ў гэтым свеце і гатовы сцвярджаць сябе як асобу, у якой ёсць вельмі вялікая гісторыя, якому ёсць што расказаць гэтаму свету. Таму я стаўлюся, канешне ж, вельмі пазітыўна. І у маёй сям'і таксама ёсць традыцыі, якія б я хацела забраць да сябе, і буду рабіць усё дзеля таго, каб мае будучыя дзеці, яны таксама забралі гэтыя традыцыі сабе. Што б вы хацелі, каб я ў вас запытаўся, а вы адказалі б на гэтае пытанне? Што для мяне значыць мая сям'я? Ну, калі ласка, адказваецца. Я хачу сказаць, што мая сям'я – гэта лепшае, што магло здарыцца са мной, як з чалавекам, які прыйшоў сюды з невядомай планеты. Моя мама, мой тата, моя малодшая сястра – гэта тыя 3 чалавекі, якія заўсёды побач са мной. Ведаеце, жыццё чалавека, яно такое складанае. Канешне ж, вы ведаеце. Проста я, як чалавек, які толькі пачынае выходзіць на нейкі скіраваны шлях, я атрымліваю вельмі шмат перашкод амаль кожны дзень. Я ведаю, што я брала для сябе не самы лёгкі шлях, тому што медыцына гэта заўсёды складана. Але вось мае бацькі, мая сястра, яны так мяне падтрымліваюць. Я гляджу на сваіх аднагодкаў, я ведаю, што у шмат у каго гэтага няма. Што няма такой падтрымкі, няма такога падбадзёрвання, няма такога, што можна прыйсці, ўсё расказаць, пакласці голову на маміны плечы, падысці, пацалаваць тату, сказаць, што я іх вельмі моцна люблю. Гэтая сям'я, яна мне дае стымул ісці далей, нават калі вельмі цяжка. Я проста шчасліва,
што я трапіла менавіта да гэтых людзей, калі там ўсё вырашалася. Ну вось вы другі раз повторили, что вы счастливый человек у нашей гутарцы. Я думаю, что сегодня можно сказать, что счастливые ваши бацькі. Вось на гэтай ноце я и хочу закончить сегодняшнюю нашу гаворку и сказать, что сегодняшняй моей суразмоўцай была самый молодый член Союза письменников Беларуси Полина Корнева. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.